Здравствуйте, бабушка. Здравствуйте. Скажите, а можно у вас чайку испить? Конечно, можно. С бараночкой. Можно, угощайтесь. Для салдата ў крэпасці ў прыгажунь-буфетчыц ёсць і гарбата, і цукеркі. Такое імправізаванае кафэ прапісалася ў сценах былога чырвонаармейскага клуба. Далей ленінскі пакой. Усё як на пачатку 20-го стагоддзя. Стварыць новы музейны аб'ект дапамаглі сродкі Міністэрства культуры і мецэнатаў. Очень давно у нас были такие планы, мысли, чтобы открыть этот объект, показать не просто пороховой погреб, а действительно ту атмосферу, в какой находились красноармейцы, командиры, семьи командиров накануне войны. Они жили обычной, спокойной, мирной жизнью. У глыбіні казармы дыярама, што высабляе першыя дні абароны крэпасці. Наведальнікі атрымалі магчымасць прайсці па бакавых хадах склепа, каб больш дэталёва пазнаёміцца са структурай фартыфікацыйнага аб'екта. Будынак ажыў не толькі знешне. Тут стварылі асаблівы мікраклімат і сістэму асвятлення. Для экспазіцыі нават набылі рарытэтнае піяніна 1912 года, вырабленае нямецкай фірмай. Доўгі час інструмент знаходзіўся ў сям'і Ганны Кавалёвай. Яшчэ адзін падарунак ад брашчанкі – мемарыялу – зборнік прамоў Сталіна на белорусской мове 1940 года выдания. Когда я узнала, что делается этот клуб такой красноармейский, я думаю, что он здесь ему самое место, учитывая, что крепость-то была не только во времена войны, крепость была еще и в царское время. Да, эти вещи должны видеть не только как бы одна какая-то семья, такие вещи должны принадлежать, как мы говорим, народу, и должны другие люди тоже смотреть и знать. У мемарыяле спадзяюцца, новы музейны аб'ект будуць выкарыстоўваць не толькі для экскурсій. Тут будуць ладзіць спектаклі і іншыя культурныя імпрэзы. Яшчэ больш музейных аб'ектаў плануецца стварыць у наступныя 3 гады. Саюзная дзяржава Беларусі і Расіі выдаткавала сродкі на рэалізацыю маштабнага праекта ремонт і рэканструкцыю аб'ектаў цытадэлі. Евгения Мороз, Роман Филюсиш, телерадиокомпания «Брест».